Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта канал Чарт-2. І як заўжды я паспрабую аглядзець, што адбылося на гэтым тыдні, заглянуць, што можа цікавага адбыцца на наступным тыдні, што датычыцца тэхнічнага агляду. І як заўжды пачну з навін, якія мне паказаліся цікавымі. Напрыклад, 12 мая у аўторак выйшла статыстыка ў США, што інфляцыя паскорылася і зараз з-за гэтага цэнтральны банк Федрезерв мог бы павышаць стаўкі, але наступная навіна робіць наадварот. 13 мая у сераду на наступны дзень Сенат ЗША афіцыйна адобрыў Кевіна Уорша новым кіраўніком ФРС замест Джерома Пауэла. І гэта гаворыць то, што фінансавы інстытут ЗША пад пагрозай, на мой погляд, таму што ўсе хваляваліся, ці здолець Трамп зламіць яго, і зараз ён змяніў 4 членаў гэтага савета ФРС, і цяпер ён можа, так казаць, дэмакратычна зламаць усё астатняе, таму што ён мае большасць зараз у ФРС. Гэта таксама цікава, што будет адбывацца далей. І крыху навін пра ШАІ, якія ўжо менавіта ўсіх дасталі, але LinkedIn паведаміў пра скарачэнне каля 5% супрацоўніках, і таксама Cisco паведаміла пра добрую справаздачу і таксама скарачэнне супрацоўнікаў. Гэта ўсё, што датычыцца скарачэння супрацоўнікаў, ўсё, што датычыцца ШАІ. І цяпер можна перайсці да тэхнічнага агляду. Як заўжды, коротка лэйаут. Справа стратэгічны агляд тыднёвы, злева тактычны дзённы. Асноўны графік, дзве злізгальныя сярэднія, хуткая і павольная, хуткая з перыядам 22, павольная з перыядам 13, сіняя, павольная, хуткая, красная, чырвоная. Таксама на адлегласці 3 АТР ад павольнай злізгальнай сярэдняй пабудован канал. Чорная лінія, прыкладна 95% часу ў гэтым канале знаходзіцца цана. Таксама на асноўным графіку я маю 3 колеры свечак. Гэта імпульсная сістэма Элдера. Чырвоны забараняе купляць, зялёны забараняе прадаваць, сіні нічога не забараняе. І знізу дадатковае акенца, у якім комба індыкатар OSMA і MACD. Чорная лінія MACD, аранжавая лінія сігнальная лінія MACD, зялёныя слупкі гэта OSMA, слупкі растуць, і чырвоныя слупкі падаюць. На гэтым навогуле ўсё, што датычыцца лэйаута. Калі хто жадае, можа знайсці ў індыкатарах па Chart-Padawan. Аўтар знайсці гэты індыкатар, гэта ўсяго 2 індыкатара, таму для карыстання будзе дастаткова базавай версіі TradingView. Але калі хтосьці жадае таксама мець 2 экрана, я маю 2 злева і справа, тады трэба плаціць грошы ўжо, але на пачатак і гэтага дастаткова. І паехалі, як заўжды. Першы інструмент гэта еўра-долар. Што бачна па еўра-долар? Нейкі флэт апошні год. Цана знаходзіцца прыкладна на гэтым узроўні. Зараз MACD ўжо каля нуля. Нічога не зразумела. Нейкі флэт. Чырвоны колер на абодвух таймфреймах. І купляць танна на абодвух таймфреймах, але чырвоны колер там нічога не робім. S&P. Цікава, што гэты тыдзень быў таксама буйны, і толькі ў пятніцу чамусьці крыху стала падаць. Хаця, на мой погляд, то, што інфляцыя паскорылася і змена добрага кіраўніка Джеромі Пауэла на нейкага друга Трампа, гэта заўжды штосьці
странная. І калі хтосьці лічыць, што гэтыя друзьяшкі, сябры здольныя зарабіць штосьці добрае для эканоміцы, я ў гэтым не ўпэўнены. Таму пачакаем, што адбудзецца на рынках, але зараз можна заўважыць, што узыходны тренд на абодвух таймфреймах вельмі дорага і цікавы пін-бар на тыднёвым графіку, што таксама можа паказваць, што гэта ўзровень, які пасля якога можа быць падзенне, але трэба чакаць. Зараз вельмі дорага, нічога не робім, ідзем далей. NASDAQ таксама узыходны тренд, вельмі дорага, свечка закрываецца вышэй зоны TR, што паказвае таксама эйфарыю, што датычыцца чыпаў, што датычыцца майго мнення, то я лічу, што гэта добра штосьці робіць гэтыя шаі, але людзей замяніць цяжка. Я маю на ўвазе, што хтосьці, калі умны дужа, ён можа штосьці рабіць быстрэй і хутчэй, што можа сэканоміць нейкі пэўны час, але гэта каштуе вельмі дорага зараз, але праз 5 гадоў прыблізна гэта будзе танней, і кожны, я спадзяюся, зможа нейкага ўзроўня сягонняшняга ці крыху лепей гэты агентаў ужываць на лакальна і гэтак далей, але што адбудзецца ў будучыні, я не ведаю, як і ўсе. Таму перахайп, на мой погляд, крыху, але паглядзім. Зараз дорага, нічога не робім, ідзем далей. DAX у гэты ўзровень быў не прабіты і зараз выглядае крыху кепска. Я б казаў, што гэта пачатак канца у нейкім сэнсе, што будзе падзенне. Таму што гэты ўзровень спрабаваўся прабіцца некалькі разоў, і зараз таксама ён не здолеў перайсці вышэй DAX. Таму глядзім. Зараз чырвоны колер на абодвух таймфреймах, танна, пакупак няма. Паттерна на продаж таксама няма, поэтому нічога не робім далей. Гонконг таксама нейкі флэт, карэкцыя, зараз па MACD окей для пакупак, танна, але чырвоны колер таксама пакуль што нічога не робім. Японія. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, паттернаў таксама не бачна, таму проста далей. Біткоін. Сыходны тренд намінальна, што можна казаць зараз? Зараз я б казаў бы, што гэта адскок пасля буйнага падзення, і пасля нейкага часу гэты тренд, я б казаў, што должен працягнуцца, таму што зараз мы бачым, што яшчэ ў зоне каштоўнасці колер зялёны, але гэта выглядае так, што як гэта шпалы, рэльсы ці нейкі другі паттерн, гэта на маім лейауце гэта выглядае як зялёны колер, але на самой справе падзенне на гэтым тыдні. Таму выглядае так, што біткоін, на мой погляд, будзе падаць далей. Зараз можна было б прадаваць, але колер зялёны па імпульснай сістэме, што забараняе, таму нічога не робім, проста ідзем далей. Па эфірам ужо крыху відавочней, таму што сыходны тренд, ён працягваецца, не здолеў перайсці вышэй павольнай злізгальнай сярэдняй і падае ніжэй. Танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, проста ідзем далей, нічога рабіць не трэба. Так, я падвінуў мікрафон. Гук застаўся, спадзяюся. Золата. Заходны тренд, падзенне, чырвоны колер, карэкцыя па MACD яшчэ адбываецца, таму проста чакаем, нічога не робім. Ідзем далей. Срэбра выглядае штосьці падобнае. Заходны тренд, у зоне каштоўнасці, чырвоны колер, нічога рабіць не трэба, танна можна было б купляць, але чакаем. Памець таксама заходны тренд, падзенне, але яшчэ дорага на тыднёвым. Окей на дзённым. Таму таксама пакуль што далей. Можна заўважыць, што пачынаецца падзенне па ўсяму
шырокаму спектру актываў. Палладий таксама пачынаецца сходны тренд, падзенне танна на абодвух, але чырвоны колер. Газ. По газу ўжо быў сыходны тренд і зараз можа адскочыць на тыднёвым окей, на дзённым крыху дорага таксама, каб проста далей. Нафта. Па нафце пака не бачна гэтай дывергенцыі, якая магла бы адбыцца. Але гэты паттерн яшчэ не скончыўся. Яшчэ гэты ўзровень 113-114 можа быць будзе тэставаны на наступным тыдні, і потым ад яго яшчэ раз будзе маленькая хваля на дзённым і будзе падаць. Зараз узыходны тренд вельмі дорага на абодвух, таму проста далей. Кава, рабуста, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Не бачна нічога прыемнага, пака ніякага паттерна, проста далей. Кава, арабіка, сыходны тренд, танна, мы бачылі нейкі ўзровень раней, але гэты ўзровень уже перабіты і падае цана ніжэй, таму танна, але нічога не робім. Какава. По какаве выглядае окей, што гэты тренд пачынае разварочвацца неяк. І зараз окей на тыднёвым, окей на дзённым, і на наступным тыдні можна спрабаваць купляць навогуле каля 3900. Я пазначу, можа куплю. Apple сыходны тренд, усё вельмі дорага, добра, нічога рабіць не трэба, ідзём далей. Amazon. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама паттерна пакуль што ніякага не бачна, проста далей. Google. Узыходны тренд, таксама вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што далей. Microsoft. Сыходны тренд, адскок ад MACD, ужо разварот. У зоне каштоўнасці на дзённым, на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму таксама проста далей. Tesla. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль нічога цікавага не бачна. Мета. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Была гэта дывергенцыя, але па OSMA, а не па MACD. Таму яно выглядае не супер дакладна. Таксама пакуль што нічога не бачым. IBM. IBM выглядае для мяне цікава, як я ўжо гаворыў. І выглядае так, што калі ён закрыецца вышэй 220 і колер будзе сіні, я б купляў, але гэта не адбылося на гэтым тыдні, але я пазначу на назіранне наступны тыдзень. Зараз танна на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны трэба чакаць яшчэ. Autodesk. Сыходны тренд, танна на абодвух, сіні колер, усё неяк гаворыць, што окей, але Autodesk не ведаю. Можна таксама пазначыць. Выглядае як неяк окей. Гэты ўзроўень неяк часта бывае. В мінулым годзе таксама. Окей. Coca-Cola. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама проста пакуль што далей. Procter & Gamble. Я трымаю, як заўжды, штосьці, што падае. Сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер. Таксама пакуль што рабіць нічога не трэба. Трэба закрываць, калі было дорага і было касанне гэтага канала TRTR, чаму я гэтага не зрабіў навогуле, напрыклад, тут, калі я ўбачыў бы пін-бар. Але заднім умом кожны можа гаворыць далей. First Solar. Узыходны тренд пачынаецца, дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. JP Morgan. Карэкцыя па MACD, танна чырвоны колер, таксама пакуль што чакаем, нічога не робім. Pfizer. Таксама пачынаецца сходны тренд, апошнія 3 свечкі закрылись ніжэй зоны каштоўнасці, танна чырвоны колер, проста далей. Cisco. Добрая справаздача, як я ўжо сказаў раней, і то, што яны зволяць частку працоўнікаў, гэта таксама добра для акцыянераў, таму ўсе задаволены, акцыі растуць, вельмі дорага, нічога не зробіш, проста ідзем
Далей AT&T падзенне. Танна на абодвух тайфреймах. Нічога не робім, просто ідзем далей. Альтре. Узыходны тренд, дорага таксама, нічога пакуль што не зробім, ідзем далей. Netflix, сыходны тренд, танна. Чырвоны колер таксама пакуль што і паттернаў не бачна ніякіх. Walt Disney, таксама сыходны тренд. Колер зелёны. Окей, на абодвух таймфреймах, але нічога не бачна, просто нейкі канал пабудованы, таму просто пакуль што далей. Nestlé, таксама нейкі флэт, канал, чырвоны колер, таксама можна просто далей. Airbus, сыходны тренд, танна, чырвоны колер на абодвух таймфреймах, таму пакуль што можна ісці далей. Hensoldt, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, пакуль што таксама просто далей. SAP, сыходны тренд, чырвоны колер, падзенне, танна, таксама просто далей. ThyssenKrupp, узыходны тренд, дорага, на абодвух таймфреймах. Цікава, што гэтая акцыя расце, хаця гэта таксама сыравіна і таксама абарончая вытворчасць, можна часткова казаць. Ідзем далей. Kratos Defense, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Siemens, узыходны тренд, але вельмі дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, пакуль што далей. Siemens Energy, цікава, вельмі высока знаходзіцца MACD, можа адбудзецца нейкі паттерн і адбудзецца нейкая карэкцыя, што дазволіць купіць. Навогуле выглядае як магчымая дывергенцыя і менавіта карэкцыя, там можна чакаць. Але зараз узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таму просто чакаем. SML, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама MACD высока, я б яшчэ чакаў. SAP я ўжо дакупляў, таму не трэба, але сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. І гэты ўзровень ужо была дывергенцыя караценькая тут, у красавіку. Зараз гэты ўзровень яшчэ раз быў пратэставаны і адскок, што выглядае таксама добра. Не, выглядае так, што па SAP будзе адскок і таксама перасячэнне зігральнай сярэдняй сігнальнай лініі з лініяй MACD, што таксама окей. Таму SAP выглядае окей для пакупак, але я ўжо трохі раней дакупіў, таму пакуль што так. Infineon, узыходны тренд, дорага на абодвух, нічога не робім. A1, сыходны тренд, танна, таксама пакуль што нічога не робім. ST Microelectronics, ўсё, што датычыцца кандэнсатараў, чыпаў, расце. Узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім, ідзем далей. B-Semiconductor, таксама узыходны тренд, дорага, нічога не робім, ідзем далей. Amadeus IT Group, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Таксама штосьці адбываецца, але не дакладна, што, там просто далей. Quantic Group, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер, просто далей. Просто сыходны тренд, чырвоны колер. Паттерн першае дно, другое дно, можа быць гэтае трэцяе дно. Не ведаю. Усё неяк выглядае кепска. Калі заново намаляваць, што здесь адбываецца, то можа штосьці адбываецца. Але чырвоны колер можна пазначыць на наступны тыдзень, глядзець, але такое, не казаў бы, што штосьці добрае. Hermes таксама сыходны тренд, падзенне, танна на абодвух таймфреймах. Я дакупляў недзе здесь яшчэ раз, але зараз яшчэ адскок
спрабуюцца зрабіць, таму што сігнальная лінія і лінія MACD яшчэ далёка, яшчэ нейкі час яно будзе прыблізна на гэтым узроўні. Таму нічога рабіць не трэба. Хайнекен сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах пакуль што таксама. Паттерна не бачна. Ідзем далей. British American Tobacco, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама нічога не зробіш. Зеланда, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не зробіш. Трэцяе дно у падарунак, таму проста далей. CD Projekt. Нейкі флэт пасля буйнога росту, MACD ўжо перасавалася. Окей, на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер таксама пакуль што далей. Taiwan Semiconductors, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама пакуль што нічога. Nintendo. Нічога добрага не адбываецца па Nintendo, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, я ўжо атрымаю гэтую пазіцыю, можна заўважыць. Нейкі час і кепска атрымалася, але ўсё як заўжды. Калі не выкарыстоўваць правілы стоп-лосам. Таму ідзем далей. Сам пакуль што няма нічога. Sony. Па Sony выглядаў нейкі гэты адскок. Ён выглядае сапраўдным. У зоне каштоўнасці на тыднёвым, ужо дорага на дзённым. У панядзелак можна было, напэўна, купляць. Гэта не гэты тыдзень, у панядзелак. Панядзелак было б ужо троху дорага. Vodafone. Узаходны тренд, нейкая карэкцыя можа пачацца, таму што вельмі высокая MACD. Зараз танна, але чырвоны колер там проста далей. Nokia таксама оверхайп нейкі, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, там далей. Ericsson таксама узаходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. BMW, сыходны тренд, танна на абодвух, нічога тут не зрабіць. Не упэўнены, што адбудзецца з нямецкай вытворчасцю і аўтапромам у цэлым, што будзе далей, таму ідзем далей. Volkswagen, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым, была гэтая дывергенцыя. Volkswagen можна таксама пазначыць, выглядае крыху лепей чым BMW. Pony AI, сыходны тренд, танна таксама нічога не робім. Bayer AG, карэкцыя па MACD, окей на тыднёвым, окей на дзённым, можна пазначыць, але без паттерна. Я б не жадаў ісці, але штосьці падобнае можна казаць, што было. Але гэта недакладна. Таму што выразна было б, калі гэты пін-бар ці гэты свечка перабіла бы ўзровень гэтай 35-26. Але здесь ён крыху не дайшоў, але таксама штосьці такое выглядае падобнае на дывергенцыю, але недакладна. BASF. Узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, проста далей. Paribas. Узаходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. MACD высокая, я б чакаў бы лепшай магчымасці. Social Generali, узаходны тренд, танна на тыднёвым і на дзённым, але чырвоны колер. Louis Vuitton, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Выглядае неяк я і Hermes, што яшчэ нейкі час, пакуль гэта лінія сігнальная і лінія MACD перасякуцца, пройдзе яшчэ некалькі тыдняў, таму незручна зараз купляць. Pernod Ricard, сыходны тренд, вельмі танна на абодвух, але чырвоны колер, нічога не робім. Rasheva Boys, таксама сыходны тренд, зялёны колер, перасяклі сігнальнай лініяй MACD. Можна казаць, што гэта дывергенцыя, якая была, захавалася. Гэты ўзровень быў не перабіты, і можна чакаць, што яно будзе расці. Таму можна пазначыць на дакупку, таму што ў мяне прасадка, калі больш 30%, таму можна ісці далей. Sanofi, сыходны тренд, танна на абодвух, але таксама нічога добрага
не бачна, просто далей чырвоны колер забараняе што-ліба рабіць. Валю узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што паттерна ніякага не бачна. Capgemini, сыходны тренд, танна на абодвух. Таксама здесь была нейкая дывергенцыя раней пазначана. І гэты ўзровень цікава, што на ём усё і б'ецца, але ён не перабіты, гэты ўзровень 100. Можна пазначыць, але недакладна, што адбываецца. Цана закрыцця 100. І ўсё залежыць, ці вышэй, ці ніжэй будзе. Таму таксама пакуль што далей. Талес, сыходны тренд, чырвоны колер, усё танна, але нічога не робім. Банка Сантандер, узыходны тренд, MACD крыху яшчэ высока, таму я б чакаў, што можа быць карэкцыя крыху глыбей, і чырвоны колер забараняе купляць. Навартис таксама узыходны тренд, але MACD выглядае так, што будзе карэкцыя ў зоне каштоўнасці цана, але нічога б не рабіў. ABB, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, MACD расце далей, таму таксама тут нічога пакуль што. Свенска Хандельсбанк, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Амаль што карэкцыя по MACD перайшла ў ніжэй нуля. Але яшчэ рана, каб купляць, на мой погляд, без ніякага паттерна. Трэба глядзець, ці будзе гэты ўзровень прабіць і не. Game Workshop, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху танна на дзённым, таксама пакуль што нічога. Банка де Сабадэл, нейкі флэт пасля карэкцыі по MACD, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль што проста далей. Светбанк, узыходны тренд, але апошняя свечка ніжэй зоны каштоўнасці, і MACD падае ўніз, таму я б чакаў, што таксама карэкцыя будзе яшчэ нейкі час, можна ісці далей. Біомерикус, сыходны тренд, вельмі танна, але гэта не трэба купляць, пакуль што без ніякага паттерна, таму ідзем далей. Компас Груп, сыходны тренд, але была выдатная справаздача і адскок, і зараз ужо дорага, таму таксама пакуль нічога не робім. Lloyd Banking Group, сыходны тренд пачынаецца, апошняя свечка закрылась ніжэй зоны каштоўнасці. MACD яшчэ можа крыху ніжэй пайсці, таму я б чакаў яшчэ пару тыдняў. Sage Group, сыходны тренд, танна на абодвух, але чырвоны колер, паттерна пакуль не бачна ніякага, таму далей. DSV, нейкі флэт апошні час, карэкцыя по MACD, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што невыразна. HSBC Holding, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Немає тут дивергенції, але я б чекав просто корекцію по MACD. А Tran Holding, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але MACD высока, можна чакаць, што таксама калісьці пачнецца гэтая карэкцыя. Boston Scientific я атрымаю штосьці на гэтым узроўні, амаль ужо 50% падзення. Вельмі танна на абодвух таймфреймах. Не ведаю, што здарылася, і часу няма, каб пачытаць навіны, што менавіта чаму інвестары так панікуюць, але апошнія справаздачы былі окей. Менавіта прагноз на наступную справаздачу не вельмі добры. Але паглядзім. Можа трэба дакупляць, таму калі 50% карэкцыя, можа трэба і разважаць над гэтым. Adobe, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Была гэтая маленькая дывергенцыя недзе здесь. На гэтым тыдні спрабавалі зноў гэты ўзровень прабіць, але не змаглі і перасекліся сігнальнай лініяй MACD. Выглядае так, што яно можа расці, можна і пазначыць. Тэхнічна выглядае так.
гэта падоб колькі гадоў таму у 18 гады аж было такі прыблізны ўзровень падоб. Цікава. Ідзем далей. Duolingo, сходны тренд, таксама для зоны каштоўнасці на тыднём, дорага на дзённым. Здесь нічога прыгожага. Як падоб не бачна, там просто далей. Checkpoint Software, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, таксама ўжо некалькі раз адбылося гэта дно, таксама трэба разважаць, каб дакупляць ці не. І пакуль што ідзём просто далей, нічога добрага тут не бачна. SME Group, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама просто далей. F5, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама просто далей. Fox Corporation пачынаецца таксама узыходны тренд, апошнія некалькі свечак закрыліся ў шэй, таксама крыху дорага на абодвух, просто далей. Fortinet, нейкая добрая справаздача, і зараз працягваецца гэты рост, вельмі дорага, таму просто далей. Infosys Limited, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але не бачна, каб гэты сыходны тренд спыніўся, там просто далей. Grab Holdings, сыходны тренд, чырвоны колер, танна, справаздача была добрая, але гэтага недастаткова, каб штосьці палепшылася, таму просто далей. T-Mobile, сыходны тренд, танна на абодвух, таксама пакуль што нічога не бачна цікавага. United Airlines, таксама сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер, таксама можна пакуль што далей. Vion, нейкі флэт апошні час, добрая справаздача, крыху дорага на тыднём, окей, танна на дзённым, але таксама пакуль не бачна. VF Corporation, пачынаецца таксама сыходны тренд, нейкі, я б казаў, што маленькая дывергенцыя таксама можна заўважыць, калі прыглядзецца да таго, што адбываецца, і я б казаў бы, што хаця гэтай дывергенцыя маленькая, выглядае яна вельмі выразна, таму я б пазначыў бы, што можа быць крыху доўгае падзенне. Магчыма, будзе справаздача на наступным тыдні, і пасля гэтай справаздачы будзе нейкі нядобры тренд, але паглядзім. Што значыць нядобры? Проста сыходны тренд. Для нас гэта ўсё роўна. Так, наступны графік, Welltower, узыходны тренд, дорага на абодвух, просто далей. RNX, таксама узыходны тренд, пасля гэтай карэкцыі штосьці можна сказаць крыху дорага, але паттерна пакуль не бачна, поэтому крыху далей. Billerud, сыходны тренд, танна на абодвух, таксама пакуль што нічога цікавага не бачна далей. Future, таксама сыходны тренд, танна, але гэты адскок не ведаю. Прыблізна штосьці адбываецца, але не дакладна. У такім выпадку я б ішоў далей, але пазначым наступны раз, можа штосьці заўважым. MIPS, сыходны тренд, танна, таксама нічога не робім, просто далей. Alstom, сыходны тренд, танна, таксама была добрая каля нуля справаздача. Не ведаю, што адбылося. Таму просто далей, але не выглядае так, каб штосьці хацелася гэта купіць. 3 груп, таксама сыходны тренд, танна, чырвоны колер, пакуль што нічога не робім. Erste Bank Group, Групбанк. Гэта то, што я б хацеў купляць. Зараз чырвоны колер на гэтым тыдні быў, але выглядае окей, што гэтая карэкцыя амаль што спынілася, яшчэ можа тыдзень ці што, трэба даглядаць гэтую акцыю. Паглядзім, ідзем далей. Помоллер, сыходны тренд, танна, карэкцыя по MACD, чакаць яшчэ. Зоцес таксама трымае гэту акцыю, як заўжды, нейкае буйное падзенне на справаздачы, дрэнная справаздача.
Але што зрабіць? Зараз танна вельмі глыбокая дэпрэсія, таму што ніжэй гэтага канала 3 ATR. Таму рабіць нічога не трэба, можна глядзець, каб дакупіцца на наступных тыднях. Можна пазначыць, падумаць, паразважаць. Imperial Brands, заходны тренд, танна. Таксама прошлый паттерн ніякага не бачна, таму далей. Imperial Brands быў раней гэты паттерн дыверленцыю нейкі тут шмат разоў. І зараз это падзенне можа крыху зацягнуцца. Таму глядзім далей. Unilever, заходны тренд, таксама танна, але нічога. Цікава заўважыць, што ўсё, што датычыцца кандэнсатараў і полуправаднікоў і чыпаў, яно неяк расце, а астатні рынак ён падае. M2 Aero, заходны тренд, танна, чырвоны колер. Ідзем далей. Russia Holding, таксама банкаўскі сектар крыху расце. Russia Holding. Узыходны тренд, карэкцыя па MACD, крыху дорага, просто далей. Аэропорт Цюріха, заходны тренд, таксама танна, чырвоны колер, пакуль што нічога не робім. Аляска Air Group, заходны тренд, таксама танна, чырвоны колер, нічога не зробіш. Bristol Myers Squibb, узыходны тренд, але MACD неяк падае, таму чырвоны колер таксама пакуль што чакаем. Visa, было падзенне, зараз выглядае як пачатак узыходнага тренда, і зараз ужо крыху дорага, таму далей. Mastercard выглядае неяк з лагам, што яно крыху спазняецца ў адрозненне ад Visa. Танна на абодвух таймфреймах, але бачна, каб гэта быў разварот, таму сам пакуль што чакаем. Deutsche Bank, сыходны тренд, як я і гаворыў наступным разам, яно выглядае як тэст гэтага уроўню зоны каштоўнасці, падзенне далей можа працягнуцца ніжэй, таму глядзім, што адбудзецца, пакуль што таксама рабіць нічога не трэба. CH Robinson, карэкцыя па MACD, пакуль што ўзыходны тренд, але апошняя свечка закрылась ніжэй зоны каштоўнасці, так што тренд можа зламіцца, поэтому пакуль што нічога не робім, ідзем далей. Forex Company, сыходны тренд, чырвоны колер, вельмі танна, таксама пакуль што нічога здесь выдумляць не трэба. Kinder Morgan я закрыў, і бачна, што пасля таго, як я закрыў, яно на гэтым тыдні расце, але нічога кепскага ў гэтым няма. Калісьці трэба закрываць акцыі. Зараз працягваецца ўзыходны тренд, вельмі дорага. Я б чакаў, што гэта карэкцыя можа яшчэ адбыцца, таму чакаем. Lumen Technology, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. United Health Group, пасля гэтай дыверленцыі добры рост, але без нас. Узыходны тренд зараз вельмі дорага, таму далей. ServiceNow, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Бачна таксама прыгожыя дыверленцыі, пакуль што далей. Tripcom, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, сыходны тренд, нічога не робім. Teo Pharmaceutical, узыходны тренд, дорага. Узыходны тренд, добрая справаздача, калісьці дагэтуль была. Але б я чакаў нейкую дыверленцыю, магчымую, выглядае прыгожа, што праз некалькі тыдняў, калі на гэтым узроўні застанецца, прабачце, тады было б добра выглядала, але зараз нічога. Tapestry, узыходны тренд, карэкцыя па MACD пачынаецца, зараз танна, чырвоны колер, нічога пакуль што не робім. Take-Two Interactive, пачынаецца узыходны тренд, усе чакаюць добрыя навіны, добрыя прыбыткі. Зараз вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога. Verisk Analytics, сыходны тренд, танна, паттерны нейкія мы пазначалі, але яны не адпрацавалі, таму што ўзровень прабіты ніжэй, пакуль што назад, так сказаць, не перапрыгнуў. Verisync, узыходны тренд, дорага на абодвух, таму таксама пакуль нічога не робім. AppView, я трымаю AppView, што адбываецца па AppView.
Заходны тренд танна на днём крыху дорага ўжо на дзённым, і выглядае так, што гэта дывергенцыя адпрацоўвае і пачынаецца гэты рост. Ужо рабіць нічога не трэба. Iron Mountain. Заходны тренд дорага на днём, дорага окей на дзённым. Таксама MACD высока, можна чакаць, што будзе нейкая карэкцыя, таму пакуль што нічога. Маратон петролю. Заходны тренд вельмі дорага на днём, дорага на дзённым. Таксама пакуль што нічога. Кванты сервіс. Таксама што датычыцца чыпаў неяк. Буйны тренд дорага на абодвух таймфреймах. Нічога таксама пакуль што рабіць не трэба. Пакуль што проста ідзем далей. ExxonMobil. Заходны тренд дорага на абодвух. Таксама пакуль што нічога рабіць не трэба. Праблема гэтых нафтапераапрацовак то, што калі ўсё ж такі Амурскі праліў будзе адчынены, тады яно ўсё пападае ўніз. І пакуль яно закрыта, то яно ўсё будзе расці. Як гэта выглядае на самой справе, што Трамп нічога зрабіць не можа, і гэты час, пакуль яно будзе закрыты, можа застацца назаўжды, як гэта гаворыцца. Таму усе чакаюць, што будзе рост, трымаюць гэтай акцыі. Orly Automobiles. Сходны тренд танна на абодвух, чырвоны колер нічога не робім.